Добрый дзень, мае паважаныя чытачы, слухачы, падпісчыкі. Вельмі ўдзячна вам за ўсе добрыя водгукі і словы, якія вы напісалі ў адказ на мае вершы. Мне заўсёды вельмі прыемна іх чытаць, таксама як і за ўвагі і крытыку. Сёння хачу падзяліцца з вамі. Я пачала адбіраць вершы для сваёй першай кнігі, бо прыйшло паразуменне таго, што яна павінна быць. Хачу запытацца ў вас, а як вы ставіцеся да кнігі? Ці здольны сацыяльныя сеткі поўнасцю замяніць кнігу, як вы лічыце? Буду ўдзячна вам, калі вы напішаце аб гэтым у сваіх каментарах. І вось толькі ўчора я пачала марыць пра сваю кнігу, як ужо сёння раніцай нечакана прыйшоў верш, якім яна пачнецца. І зараз я з задавальненнем вам яго прачытаю. Паэтка я, ці не? Усё ж пішу, шукаю прыгажосць у жыццёвых хвалях. Бог даў паэтам раскрываць душу. І вершы, як законы на скрыжалях, застануцца вякі перажываць, кагосьці ціха ачышчаць слязамі, смяшыць кагосьці альбо радасць даць. Жыць будуць і са мной яны, і з вамі. І пад дыктоўку зверху зноў і зноў пляту я слоў вянкі, затым чытаю. Сусвету ў вершах аддаю любоў, ды яшчэ больш адтуль яе прымаю. Ласкавым, цёплым, вывераным словам я ціхенька пачуцці варушу. Яно ідзе аднекуль хваляй новай. Паэтка я ці не? Усё ж пішу.